Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам. Хвала нашому Христу. Вітаю вас, сябры. Зноў мы на хвалях Радыё Марія. Зноў мы будем слухаць ад мяне новае падарожжа, новы маршрут. Ён будзе ў Мінскую вобласць да нашых каталіцкіх і праваслаўных святынь, да сядзібных дамоў, якія недзе захаваліся, а недзе не, да руін, без іх ніяк, таму што у іх руін у нашай краіне дастаткова. Вось, таму рушым. Так, Мінская вобласць, гэта маршрут будзе Буцлаў. Першая кропачка Вардомічы. Вядома паселішча ў складзе Віленскага ваяводства Вялікага княства Літоўскага з самага пачатку 17 стагоддзя. Магчыма, трохі пазней з вёскай былі складзены старажытныя каля вёскі былі закладзеныя старажытныя могілкі, якія з часам сталі уніяцкімі. І драўляны храм, які сёння мы ведаем як Свята-Георгіўскую праваслаўную царкву, будавалася як уніяцкі храм. Ці як касцёл, гэта пакуль невядома, а пасля 1863 году ён быў часткова перабудаваны. Значыць, дакладна, гэта быў касцёл ці уніяцкі храм, таму што ён быў перабудаваны менавіта пасля паўстання пад кіраўніцтвам Кастуся Каліноўскага. Дастаткова старая пабудова, тым болей драўляная, і вось гэтыя могілкі. Гэтыя могілкі, калі больш пільна паглядзець, то яны, магчыма, там згадваецца, што з самага канца 17 стагоддзя, магчыма, яны старэйшыя. Чаму? Таму што на гэтых могілках можна знайсці і каменныя магілы. А гэта нашмат раней. Можа і само паселішча, можа і гэтыя могілкі, яны былі нашмат старэйшыя. Но зафіксавана ў гісторыі менавіта так. Значыць, мы будзем гэта паўтараць, але для даследаванняў ёсць падстава, каб на гэта звярнуць увагу, і нашыя даследчыкі нашай цікавай, нашай мнагаграннай нацыянальнай спадчыны, гісторыі нашай, ёсць усе падставы, каб звярнуць на гэта ўвагу і тут папрацаваць. Так, Княгінін. Якое прыгожае названне, так? Княгінін. Як шляхецкая маёмасць на землях Вялікага княства Літоўскага вядома 1494 года. Валодалі гэтымі землямі вядомыя рады слізняў, козел Паклёўскіх, драўляны траецкі храм у стылі народнага дойлідства пабудаваны 1718 годзе, як уніяцкі. Пасля 1831 года праваслаўная царква. На могілках цагляная капліца 1886 год, прыгожы будынак чыгуначнай станцыі і магіла паўстанцаў 1864-64 гадоў. Храм, мы уже сказали про храм. Цагляная капліца была ўзведзена нашмат пазней, а вось і цагляны будынак станцыі чыгуначнай, так? Паглядзіце на здымку, калі уважліва прыглядзецца, гэта ж нейкі такі маленечкі палац, так? І гэта таксама частка нашай гісторыі, частка нашай, так скажем, перлінка такая нашай архітэктурнай спадчыны. І дзякуй Богу, што яны захаваліся. Калі паглядзіш на гэтыя будыначкі, зразумела, што амаль усе чыгуначныя станцыі у нас былі менавіта такой прыгажосці. І неважна, што яны былі драўляныя ці цагляныя, яны былі вельмі прыгожыя. З цягам часу нешта перабудоўвалася, руйнавалася, потым аднаўлялася. Вось. Значыць, і наступная кропка, гэта ў нас будзе сам Буцлаў. Знакаміты
вядомы, я, мабыць, скажу, на ўвесь свет, то, што на ўсю Беларусь і на ваколіцы, і на сумежныя краіны з намі, знакаміты Буслаў. Ён вядомы з 1504 года, маё паселішча. Вядома, як вялікакняжацкая уласнасць у межах Вялікага княства Літоўска, а з 1732 года гэта ўжо мястэчка. Буслаўская святыня ўзведзена ў 1783 годзе ў стылі рэнесансу і барока, уключаючы капліцу 1643 года з бескаштоўным драўляным алтаром. Побач плябанія 19 стагодня чыгуначная станцыя, родовая забудова, а на могілках каталіцкіх капліца і магіла усім вядомай Паліны Мядзёлкі. І будынак вадзянога млына, які быў узведзены ў 1926 годзе. Вось, коротенька, магіла Паліны Мядзёлкі, гэта актрыса, гэта пісьменніца ў нейкім сэнсе, так? Вось, яна была першай выканаўцай Паўлінкі у знакамітым тэатральным спектаклі. Вось, чыгуначная станцыя там такая сіпленькая, але таксама трэба паглядзець яе там. І сама святыня. Канешне, вось у вас на здымачку есть некалькі здымкаў. На першым здымку гэта храм да того часу, які не пашкоджаны пажарам, агнём, а другі здымачак ужо бачны, так трошачкі збоку, так бачны. Гэты я спецыяльна паехаў. Гэта была такая падзея, вельмі такая непрыемная, так? Што як такое магло здарыцца, каб наш буслаўскі храм, наша святыня такая, у якой неверагодна каштоўная, а зноў жа скажу, бескаштоўная, вось святыня наша беларуская, што так здарылася, што ён гарэў. Але бачыце, згарэў дах, сам будынак не пашкодзіўся, але згарэў дах. І сёння мы ведаем, што ён адноўлены, што ён пакрыты, там нешта робіцца з інтэр'ерамі, дзякуй Богу. Яшчэ б трэба было раз ездзіць, я абавязкова паеду ўжо адноўлены храм. Вось. Што яшчэ цікавейшае можа, это на маё асабістае меркаванне, што вось збоку там бакавая капліца, так, у якой вось гэты, зноў бачыце на здымачку, гэты алтар. Вельмі цікавая. Кажуць гісторыкі, што гэта ўсяго такіх алтароў у нас у Европе усяго 3, а можа і меней. Вось адзін з іх у нас у буслаўскай святыні. Вы заходзіце ў храм, вы глядзіце ўсё, бачыце ікону буслаўскай Божай Маці, але мала хто ведае, што там у гэтай прыбудаванай, захаваўшыся вельмі старой бакавой капліцы, вось гэты алтар. Можна звяртацца да святара, можна звяртацца да служак, якія пры храме, і яны вас адвядуць і пакажуць. Мне вельмі гэта падабаецца. Вось такія каштоўныя рэчы ў каталіцкіх святынях усе паказваюць. Глядзіце, калі ласка, глядзіце, якая тут прыгажосць захавалася ў нас. Вось. А чым асаблівы гэты алтар? Таму што ён пабудаваны вельмі цікава. Вось вы глядзіце на здымачак, ён як быццам бы такая перспектыва, да? Як быццам гэта ўсё бакавое, а там далёка ззадзі размешчана гэта ікона. Вось. А ён плоскі. Калі вы паглядзіце збоку на яго, ён плоскі, ён, так, гэта такая
вы глядзіце на гэта, і гэты такі абман такі, так, зрокавы абман, але ж ён такі незвычайны і, ну, бачыце, зрабілі, што ён вельмі рэдкая святыня, такая, ну, святыня таксама, так. Вось, і паглядзець яго, ну, раю абавязкова. Найдзіце час, найдзіце людзей, якія вам дапамогуць гэта паглядзець, і паглядзіце абавязкова. Ну, яшчэ трэба сказаць, што ў Буславе захаваўся сядзібны дом. Ну, частка сядзібнага дома. Там сам дом разбураны, толькі уваходная кампазіцыя засталася, таксама зруйнаваная. І афіцына, адна, атрымліваецца, левая афіцына захавалася. Сядзібны дом, там брама, рэшткі парка. Таксама можна паглядзець. Наступная кропачка Клейсіна. Недалёка ад паселішча пры дарозе на адносна роўнай мясцовасці ў 1853 годзе ў стылі неакласіцызму пабудавана каталіцкая капліца ў гонар Маці Божай Марыі. Узведзена святыня сапрацавана палявога каменя. Пасля паўстання 63-64 гадоў передадзена праваслаўным. Пры савецкім часе зачынена 1948 годзе. Праіснавала ў руінах да 1988 года і была, пасля гэтага года была адноўлена, але я бачу, што над этой капліцай, ну, стаіць праваслаўны крыжык. Мабыць, гэтая каталіцкая капліца перададзена праваслаўным вернікам. Мясцовасць такая прыгожая вельмі, такая, там паселішча наогул не бачна побач, такая роўная мясцовасць, прыгожыя дрэвы, прыгожыя побач лес, роўнае поле. І гэтая каплічка, яна на першы погляд сціпленькая такая, але калі падыдзеце бліжэй, бачна, што яна, ну, трэба яе глядзець зблізу, як яна складзена, які матэрыял, якія імкнуліся, я ўпэўнены, імкнуліся яе зрабіць, ну, можа, пры маленькіх сродках, пры дастаткова маленькім нейкім фінансаванні, можа, і дойліды некія былі, можа, самавукі былі, так, але яны імкнуліся вельмі, імкнуліся зрабіць прыгожую культавую пабудову. Ну, і, на мой погляд, гэта атрымалася. Маставікі. У нас у маставіках руіны праваслаўнай святыні. Як сцвярджаюць мясцовыя жыхары, невялікія могілкі з драўлянай капліцай, на месцы якой зараз стаіць у руінах Троіцкая царква, мелі каменныя надмагіллі і нават каменныя крыжы. Гэта прыкладна 15-16 стагоддзя. Мураваны храм узведзены пасля 1867 года. У 92 годзе савецкая ўлада святыню спрабавала разбіраць на цэглу. Побач з руінамі царквы каменны крыж. Бачыце, ад тых каменных могілак, так, ад старажытных могілак захаваўся адзінкавы каменны крыж. Ну, сведка мінуўшчыны. Дзякуй Богу, што ён захаваўся. І гэтая святыня, праваслаўная святыня, якая узведзена была пасля паўстання Каліноўскага на месцы драўлянай святыні. Якая яна была, невядома, магчыма, і была каталіцкая святынька, была невялікая. На яе месцы з'явіўся мураваны храм. Але, бачыце, і яго разбурылі, яго знішчылі, і яго імкнуліся наогул знесці да падмуркаў, але захавалася. Дарэчы, мясцовыя зноў жыхары казалі, што я пытаўся, чаму на такой адлегласці вялікай стаіць храм. Яны казалі, а да гэтай святыні вёска цягнулася. І так здарылася, што вёска, дамы, яны зніклі, і атрымаўся, што храм у адзіноце сёння. Там на здымачку бачна такая асаблівасць, як притулены ў вуглу звонку, так, на вуліцы, притулены да куст можжевельніка, да сцяны гэтага. Ну, ён знайшоў такое месца, і гэта, як быццам, ведаеце, храм зруйнаваны, гэта адзіная гэтая галінка ці дрэўца гэтага можжевельніка, і яны як быццам нашлі адзін аднаго
некае сяброўства, некую дапамогу. Дрэва ці гэты куст ад сонца, спякоты, храм адчувае жыццё ў гэтым кусце, так? Нешта такое, не ведаю, можна пісаць легенду, можна пісаць нейкую, не ведаю, нават спектакль можна паставіць. Гэта на мой погляд. Гэта былі ў нас маставікі. Крывічы. Згадваецца сярэдзіны ў складзе Віленскага вояводства, Вялікага княства Літоўскага, як шляхецкая маёмасць з сярэдзіны 1493 года. Валодалі паселішчам рады Корсакаў, Кішкаў, Швыкоўскіх. У 1796 годзе ў стылі барока пабудаваны касцёл святога Андрэя пры кляштары трынітарыяў, ад якога захаваўся жылы будынак. Ён невялічкі гэты будынак, можа ён такім быў, а можа і захавалася толькі частка гэтага кляштара. Траецкая царква пабудавана 1887 годзе, габрэйскія могілкі і вайсковае пахаванне польскіх жаўнераў 1916 года. Што святыня, можна сказаць, праваслаўная святыня, яна ў класічным такім рэтраспектыўна-рускім стылі ці старавізантыйскім стылі, на мой погляд, я лічу заўсёды так. І сама эта пабудова, абрамлення гэта яе зелянінай, прыгожа, таксама нашай увагі трэба на гэта ўсё звяртаць, бачыць у кожнай гэтай пабудове, у кожнай гэтай культавай пабудове, бачыць асаблівасці нейкія. І, канешне, сама каталіцкая святыня, бачыце, дастаткова яна старая, і зноў паўтаруся, гэты кляштар, які быў побач з храмам, магчыма, гэта частка гэтага кляштара. Яна з цягам часу была перабудаваная, і сёння цяжка сказаць, што гэта частка нейкай пабудовы ці асобная пабудова, астатнія сцёрлі час і чалавек. Гэта былі ў нас крывічы. І Даўгінава. Даўгінава, яшчэ населены пункт Даўгінава. Вядома, з 1440 года на землях Ашмянскага павета Вялікага княства Літоўскага, маёмасць роду Кішкаў, Руцкіх, Каменскіх, мястэчка 1643 года, нададзены статус, менавіта ў гэтым годзе яму статус мястэчка. Касцёл святого Станіслава у стылі класіцызму узведзены 1853 годзе. Плебанія, пачатак 20 стагоддзя, захавалася некалькі пабудоў сінагагальнага двара, 1900 год, Траецкая царква і капліца прыдарожная, 1852 год, вайсковыя пахаванні, 1916 год і габрэйскія могілкі. Гэта ўсё ў Даўгінаве. Там есть такая, у сучасным паселішчы перад касцёлам есть такая пляцоўка, якая раней, за тым часам, была гандлёвай плошчай, так, менавіта перад касцёлам, побач з праваслаўнай святыняй, збіралася вельмі шмат людзей, і гэта было такое бойкае месца. Тут ужо ўсё было. І побач былі гэтыя святыні, бачыце, маглі людзі і зайсці і туды. Сёння гэтая плошча нашмат, мабыць, меншая. І яе, яна такая пустая. Але, дзякуй Богу, захаваліся храмы, гэтыя храмы сёння, упрыгожвання гэтага паселішча. Што? Наступная кропачка у нас Мільча. Паселішча, само паселішча і сядзіба, якая належала роду Радзівілаў, згадваецца з 30-х гадоў 16 стагоддзя ў складзе Віленскага вояводства Вялікага княства Літоўскага. З 1600 года Мільча ўжо мястэчка.
На месцы старажытнай драўлянай уніяцкай святыні, вядомай 1800 года, пасля паўстання 63-4 гадоў, будуецца з палявога каменя Свята-Багародзіцкая царква. У 1963 годзе савецкай улады храм ператварылі ў склад. Нашмат пазней, у 1996 годзе, гэтую святыню аднавілі, і яна ўжо сёння дзеючая. Ну, бачыце, таксама сціплы змест такога вялікага пакутнага шляху, пачынаючы ад уніяцкай святыні, закончваючы часамі савецкай улады і сённяшнім часам. Вось, дзякуй Богу, гэта святыня у нас сёння дзеючая. Ну і каменна. Таксама такая мясціна, якая, ну, не ведаю, абавязкова трэба наведваць. Чаму? Вельмі цікавы і вельмі каштоўны помнік эпіграфікі 12 стагоддзя. На землях нашай краіны перед намі Барысаў камень, адзін з барысавых каменёў. Лічыць, што такія камяні па загаду полацкага князя Барыса Всеславіча ставіліся на межах старажытнага полацкага княства. На яго паверхні вялізная выява шасціканцовага крыжа і надпісы, якія былі пашкоджаны чалавекам і цяпер амаль зусім ужо не чытаюцца. Бачыце, вось гэтыя, ну, трэба, хто зацікавіцца, трэба гэтыя камяні барысавыя, абавязкова трэба вам пацікавіцца ў сеціве гісторыі, якія захаваліся, дзе захаваліся, як яны выглядаюць, і тыя, якія знішчаны, яны як выглядалі раней. Вось. Насамрэч, іх было дастаткова многа, але ўжо ну, у 20 стагоддзі, у пачатку 20 стагоддзя яны разбураліся, нейкія камяні настолькі былі разбітыя, што ў іх выкарыстоўвалі як аснову для дарогі. Ну, я не знаю, гэта нейкае дзікунства, так, але гэта было. Нейкія камяні вывозіліся, напрыклад, у Маскові вывозіліся камяні барысавы, яны дзесьці, мабыць, захаваліся. Вось, лічу, што, ну, з цягам часу гэта трэба было бы нам вярнуць, таму што гэта наша частка нашай гісторыі. Вось. А тут у каменна, дзякуй Богу, такі камень захаваўся. Мабыць, ён, ну, неяк у баку ад населеных, вялікіх населеных паселішчаў, і таму ён і захаваўся, таму да яго не дайшла і тых, і сучасных вандалаў. Вось. І такая упрыгожванне нашага маршрута. Вы здзівіцеся, але чаму не? Паселішча Пруднікі. Пачынаючы з сярэдзіны 18 стагоддзя невялікі фальварак меў некалькі руплівых уласнікаў, кожны з якіх уносіў свае намаганні, талент, развіццё і заможнасць гаспадаркі. У 1896 годзе на беразе ракі Наўкі, зусім побач з крывічамі, пабудаваны на высокім мураваным падмурку драўляны вадзяны млын. Яшчэ ў 80-е гады 20 стагоддзя ён працаваў. Сёння ён закінуты. Чаму кажу, што вы здзівіцеся? Ну, там помнікі, мураванае ўсё, гістарычнае, знакавае, якія той же самы і Барысаў камень, той же самы Буцлаўская святыня, а тут нейкі драўляны млынок. Не, паглядзіце на здымачках, якое прыгожае месца, якое такое, я не знаю, можа, ну, і рамантычнае адначасова, так, такая мясціна, што абавязкова трэба наведаць, так? Ну, і адначасова трэба звярнуць увагу, можа хто і убачыць у гэтым, можа хто выкупіць гэта і зробіць гэта як ну, некую, я не знаю, лецішча можа зробіць. Чаму не? Абы захаваўся гэты будыначак. Ну што, сябры, тады ўсё, на сёння ўсё, мы ўсё паглядзелі з маршрута Буцлаў. Вось, дзякуй Богу, у Буцлаве святыня адноўленая, яна будзе працаваць і вабіць да сябе і турыстаў, і вернікаў. Добрай вам дарогі, вельмі рад быў сустрэчы зноў. Беражы вас Бог.
Маршруты даўніны з Владзімірам Цвіркам.